Прывітанне, сябры! У жывым эфіры тэлеканалу Белсат і ў трансляцыі на Ютубе перадача «Двубой». З вами ведоўца Віталь Цыганкоў. «Двубой» – гэта дыскусія, спрэчка, аргументы, эмоцыі. Удзельнікі праграмы – людзі, якія маюць розныя падыходы і погляды да нейкай праблемы. Тэма сённяшняга «Двубоя» – ці непазбежна ўступленне Беларусі ў вайну. У нашай студыі дыскутанты. Журналіст, блогер Ян Рудзік. Прывітанне. Добрый вечер. І палітолог Андрей Егоров. Прывітанне. Добрый день. Погляды апанентаў апішам такім чынам. Беларусь фактычна ўжо з'яўляецца часткай Расіі, і вайна – адзіны рэальны шанец для вызвалення радзімы, лічыць Ян Рудзік. Беларусь – гэта залежная ад Расіі краіна, але ступень незалежнасці вызначаецца хутчэй тэрмінам «празектарат» альбо «дзяржава-сатэліт». Рэжым Лукашэнкі будзе скарыстоўваць любыя магчымасці ухіліцца ад удзелу беларускага войска ў вайне, заяўляе Андрей Егоров. Але перад пачаткам дыскусіі паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць тэму сённяшняга двубоя. Глядзім. Усё больш расійскіх вайскоўцаў, узбраення і тэхнікі. Міністэрства абароны Беларусі адсправаздачылася пра нарошчванне рэгіянальнай групоўкі войскаў саюзнай дзяржавы ды паведаміла пра новае, гэтым разам лётна-тактычнае вучэнне з Расіяй. Ці чакаць мабілізацыю Беларусі найбліжэйшым часам? У эксклюзіўным інтэрв'ю студыі Белсат прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе абароны і нацыянальнай бяспекі Валерый Сахашчык мяркуе, што так. Я предполагаю, что это может быть произведено, на самом деле, начато уже в январе. На самом деле, это, конечно, займет время от мобилизования, приписного личного состава, одиночная подготовка, слаживание. А непосредственное участие в агрессии, если оно произойдет, наверное, может произойти в феврале-марте. Валерый Сахашчык не выключае, што дзеля ўцягнення Беларусі ў вайну ва ўкраіне Владзімир Пуцін стварыў нават беларускую ПВК «Гард-сервіс», якую, паводле крыніцаў парталу «Зеркала», трэніруюць баевікі ПВК «Вагнера». Яшчэ раней, у 2020-м, Лукашенко сваім адмысловым указам дазволіў ахоўнай кампаніі «Гард-сервіс» выкарыстоўваць агнястрэльную зброю. Беларуская армія – гэта армія невопытная і, напэўна, армія асабліва не матываваная. А вось ПВК, тыя людзі, якія ідуць, гэта першыя прафесійныя вайскоўцы, ды яшчэ ідуць і за грошы, і зарабляюць добрыя грошы, гэта ўжо зусім іншая якасць, зусім іншая матывацыя. Таму стварэнне вось такой ПВК выглядае лагічна. Размовы пра мабілізацыю ў Беларусі вядуцца ўжо даволі працяглы час. Напярэдадні Новага года міністр абароны ўкраіны Алексей Рэзнікаў заявіў, што ў пачатку студзеня ў Расійскай Федэрацыі і Беларусі закрыюць межы праз новую хвалю мабілізацыі. А ўжо ў новым 2023 годзе кіраўнік выведкі ўкраіны Кірыла Буданаў папярэдзіў, што Крэмль можа закрыць межы для выезду расейцаў векам до 55 гадоў з тэрыторыі Расіі і Беларусі. Режим Лукашенко готов ввести всеобщую мобилизацию, может это даже быть и с введением мобилизации в России в одно и то же время. Для этого еще надо, может быть, какой-то казус белли для того, чтобы ввести такого рода действия. Но готовность к этому есть. Каб зразумець, што ў Беларусі робяцца вайсковыя падрыхтоўчыя захады, не абавязкова працаваць у выведцы. Гэтак у Барысаве на мясцовым аўтавакзале пусцілі бягучы радок з заклікам да мужчынаў векам ад 18 до 60 гадоў з'явіцца ў камісарыяты, нібыта зверыць звесткі. А ваенкамат Аршанскага і Дубровінскага раёнаў нават запісаў адмысловы навагодні зварот. Рождеством и Новым годом. И напоминаем, что военнообязанным, не прошедшим сверку учетных данных, а также гражданам, находящимся не по месту регистрации и состоящих на воинском учете в других военных комиссариатах, в любое удобное для вас время, в том числе выходные и праздничные дни, необходимо явиться в военный комиссариат. Акрамя гэтага, да зверкі звестак дадаліся захады правярання працаздольнасці мабілізацыйнай сістэмы, а Менская комендатура ў канцы снежня нават трэніравала пераход на военный час. Но, с другой стороны, мы не видим формирования ударных группировок, которые могли бы представлять собой ту силу, которая попыталась бы прорвать, допустим, нашу государственную границу. Поэтому мы внимательно наблюдаем и готовимся к
к самому худшему варианту. У галоўным управленні выведкі Міністэрства обороны Украіны заявілі, што бліжэйшымі месяцамі расійскія акупанты зробяць чарговую спробу адначасова атакаваць з паўночнага і ўсходняга напрамкаў. Што ж да рэакцыі з боку Кіева ў адказ на правакацыі з боку Беларусі, то палкоўнік запасу ЗСУ Роман Цвітан не выключае загаду украінскага кіраўніцтва нанесці ўдары па вайсковых калонах. Што ж, прыблізна так выглядае апошняе развіццё падзеяў вакол гэтай вострай тэмы. І зараз паводле правілаў нашага двубоя, нашай праграмы, мы даем па 2 хвіліны сённяшнім апанентам, каб стратэгічна выказаць сваю пазіцыю і сказаць максімальна дакладна пра свае погляды на гэту тэму. Ян, ваша пазіцыя, як мне падаецца, больш радыкальная. Ян Рудзік, вам першае слово. Ну, во-первых, я бы хотел сказать, что Беларусь уже участвует в войне с 24 числа, 24 февраля. Ее территория, инфраструктура, все используется для агрессии, и война уже идет. И то, что сейчас как бы, мол, идет, но не идет, это, ну, все отлично понимают, все понимают. И даже по некоторым данным, белорусские войска уже были в Украине, они заходили вместе с силами вторжения, ССОшники, и оказывали логистические и снабженческие услуги российской армии. И вступление в войну уже такое, прям чтобы всем стало понятно, на мой взгляд, тоже неизбежно, потому что у России сейчас нет иного пути, как попытаться перерезать пути снабжения оружием, которые идут через Волынскую область в Киев. То есть и поэтому и начать наступление с 2 сторон. То есть несколько ударных белорусских групп ССОшников, тех же десантников каких-нибудь, которые есть боеспособные, вполне теоретически могут на это сгодиться. А остальные, вот то, что говорят, то, что белорусская армия там не боеспособна, мобики российские тоже не особо боеспособны, это во-первых, но все-таки как-то дыры на фронте они залатали. И во-вторых, они могут быть размешаны вместе с российским контингентом, что сейчас в принципе происходит, создаются группировки союзных войск, так называемых союзного государства, и это будет вполне себе пушечное мясо, которое можно кидать на фронт. Што ж, дзякуй, Ян. Натуральна, ўзнікаюць пытанні наконт вашых некаторых тэзісаў, але зараз, паводле правілаў, 2 хвіліны для Андрэя Егорова, які лічыць, што не ўсё так адназначна, наколькі я разумею. Ну вось нават калі мы паглядзім сюжэт тое, што гавораць эксперты, вайсковыя эксперты, яны выкарыстоўваюць слова «можа быць», «калі гэта здарыцца», «імаверна», «мы будзем рыхтавацца да горшых сцэнарыі там і так далей. То бок, абмяркоўваючы гэту тэму, мы знаходзімся ў сітуацыі няпэўнасці пра гэта. І відавочна, што беларускае войска ў сэнсе лагістычнай інфраструктурнай задзейнічана у вайсковай агрэсіі. Беларусь відавочна з'яўляецца суагрэсарам, але сам рэжым Лукашэнкі, он займае такую пазіцыю, дзе ёсць разуменне, што уцягванне беларускіх войскаў у непасрэдны канфлікт, яно яшчэ больш звужае прастору для манеўра, і не дае магчымасці як бы адысці. А зараз Лукашенко спрабуе захаваць хаця б мінімальныя формы і магчымасці для манеўру, падтрымліваючы нейкую ілюзію сваёй незалежнасці, каб мець магчымасць скарыстаць гэтыя рэчы, калі раптам для Расіі ўсё будзе абарочвацца відавочна горш. І тут не ўступленне непасрэдна ў вайну, яно дае гэтыя магчымасці. Калі Беларусь не ўступіць вайну, раптам, калі параза Расіі будзе абсалютна відавочна, Лукашенко імгненна можа пераключыцца на рыторыку дапамогі Украіны, дыялогу і гэтак далей. Таму зараз тое, што ён робіць, я называю стратэгіяй черлідер. То есть гэта чалавек, які там бегае вакол поля, трасе пумпонамі, грыміць там металічнымі яйкамі, стварае шум у падтрымку аднаго з боку, але ўся ягоная стратэгія заключаецца ў тым, каб не выходзіць непасрэдна ў поле канфлікту, каб не выходзіць на поле гульні. І такім чынам ён спрабуе прайсці паміж кроплямі дажджу і выйсці з гэтага канфлікту, захаваць
функцыянавання сваёй улады. Дякую, Андрей, дакладна 9 хвілін. Ну, давайте абменьвацца аргументамі. Вось, Ян, можа быць, самае галоўнае пытанне, калі, можа быць, і агрэсія будзе з тэрыторыі Беларусі, менавіта расійскімі войскамі, то менавіта тут дастаткова, можа сказаць, ёсць згода. Але вот наконт удзела беларускіх войскаў, навошта гэта Лукашэнку і навошта гэта Пуціну? Няўжо яны не разумеюць, што колькасць негатыўных, скажем, наступстваў ад гэтага, можа быць, пра іх яшчэ пагаворым, тут будзе яўна большая, чым колькасць нейкага патэнцыйнага прыбытку? Ну, мне кажется, они размышляют уже совершенно другими категориями, и то, что для нас очевидно в нашей системе координат и парадигме, то для них не совсем. Возможно, Путин таким образом хочет окончательно отрезать пути назад Лукашенко. Хотя, ну, мне, например, кажется, то, что вот эта позиция о том, что он там метается где-то, там кто-то его дожимает, то есть это как-то слишком много чести Лукашенко, и все на самом деле немного попроще. То есть Лукашенко сам неоднократно заявлял, что он советский человек. В начале своей, собственно, политической карьеры он вообще скептически ставился к независимости Беларуси как таковой. И я вообще не удивлюсь, если в дальнейшем сейчас в ходе этой интеграции он снова попробует метить на российский престол, например. Ну, добра, у него такая мэта была в середине 90-х, але зараз ніжо не разумее, что гэта как бы небяспечна туды метить. А сейчас все небеспечно. Сейчас у него такая ситуация, что ему как ни повернись, у него все. А как бы Лукашенко парень пробивной, так сказать, да, и уж умеет в любой ситуации попытаться найти. И мне кажется, такой сценарий вполне возможен. Тем более, что как бы исходя из последнего дискурса той же белорусской лукашистской пропаганды или там тот же Дугин, например, недавно, когда он ездил к Лукашенко, тоже обмалвивался о том. То есть я думаю, что вполне себе может быть. И вариант то, что, например, когда Россия начнет совсем уже проигрывать, да, но при этом режим Лукашенко не будет разбит, железный занавес поднимется, и там наступит такое, как это, период смуты, Лукашенко тоже вполне себе может быть игроком на этом поле, потому что он, ну, зарабатывает себе сейчас политические очки, в первую очередь в России. Ну, Дякую, Ян. Андрей, вот да вашай пазіцыі галоўнае пытанне можа быць тым, і вы кажаце, што ён там скача, але не будзе ўдзельнічаць, але пытанне галоўнае тым, а хто его будзе пытацца? Маецца на ўвазе, што вот ацэніце па-вашаму ступень гэтай, ну, самастойнасці, берем двукосі, ці гэтага павадка даўжыні, які Лукашенко яшчэ, на якім он знаходзіцца ад Крымля, ён яшчэ можа штосьці сказаць, што а вот я не хочу, а вот мае інтарэсы, ці он можа просто угаварыць, даказаць, ці он па-вашаму яшчэ можа, ну, скажем, сказаць, ой, нет, я не пашлю беларускія войскі. Это реально? Ну, мне падаецца, што ну, што зараз камандаванне там беларускімі войскамі ўсё роўна залежыць ад Лукашенка, ну і ад беларусаў, ад там міністэрства абароны, там Савета бяспекі і гэтак далей. Наўпрост там рускія не камандуюць беларускім войскам, да? Калі б яны камандавалі, можа б якраз і рэалізоўваўся той сцэнар, пра які Ян там кажа, яны ўвайшлі, там спрабавалі б адрэзаць як і мобікі і гэтак далей. Але такога яны не могуць зрабіць. Тое самае яны не могуць загадаць Лукашенка вось там прызнай тэрыторыю. Яны чакалі прызнання тэрыторыяў анексаваных Расіяй, але замест гэтага атрымалі візіт Лукашэнкі ў Абхазію. Да? Візіт, але не афіцыйнае прызнанне. То бок вот гэта ўсё, канешне, ну вот вельмі умоўнае. Тыя дробязі, якія дазваляюцца ім і Крымлём, а самым галоўным Кремль не дазволіць праяўляць самастойнасць. Магчыма, але чаму дазваляюцца? Там, чаму дазваляюцца? Чаму там Смаленскай вобласці там гэта не дазваляецца? Не праводзіць мабілізацыю, а Беларусі дазваляецца. Гэта значыць, што это іншае. Тое самае, у Чэчні праводзіцца мабілізацыя, яны ўдзельнічаюць у войску. Беларусы не ўдзельнічаюць. Гэта значыць, што ёсць іншыя умовы, гэта іншае. Гэта не суб'ект расійскай федэрацыі. Гэта залежная тэрыторыя, пратэктарат, але гэта значыць, што ў яго ёсць пэўныя межы вось гэтай самастойнасці, і там адбываецца нейкая размова і гандаль. Стратэгічна гэта ўсё, канешне, кашмарна для Беларусі, мы страчваем незалежнасць, ну, літаральна на нашых вачах. Прысутнасць расійскіх войскаў гэта, ну, трагедыя для беларусаў, як сама вайна, і тое, што адбываецца, гэта, ну, відавочна. Але, ну, проста трэба, ну, дастаткова рэалістычна глядзець на вось гэтую ступень залежнасці, проста каб адпаведным чынам выбіраць уласныя дзеянні. Давайте зробім паузу на некалькі секунд і аб'явім першы раунд.
У эфіры «Двубой», з вами Віталь Цыганкоў. Мы працягваем нашу дыскусію. Ян Рудзік, пытанне да вас. Калі вы кажаце, што вось все як бы ўжо вырашана, вступіць, лагічнае пытанне ўзнікае, вайна ідзе фактычна ўжо год. Дагэтуль з першых дзён вайны мы это абмяркоўваем, аналітыкі, ваенныя аналітыкі, публіцысты, што вось вступіць лукашэнкаўскія войскі не вступаюць. Чаму это дасюль не адбылося? І што можа такого здарыцца, што это адбудзецца вось зараз зімой ці весной, кажуць некаторыя? Ну, может быть, в начале войны они думали, что Лукашенко будет разыгрывать какую-то другую опцию. Может быть, они пробовали сделать опять Минский диалог 2, то есть поставить ему такую роль. Или оставить для России какое-то пространство для маневра. То есть, вот, как коллега говорит, то, что суверенитет, на самом деле, ну, БССР тоже было как бы одним из организаторов ООН. Но, тем не менее, как бы все понимают, что фактической власти там, ну, никакой не было над страной. То есть вы лічыце, зараз мы на такім ужо ўзроўні? Да, я думаю, да. То есть и то, что Лукашенко поначалу не вступил в войну, они, может быть, хотели, например, ту же контрабанду дальше тягать, потому что, насколько я знаю, те санкционные продукты, которые сейчас не доезжают до России, там детали хотя бы автомобильные, их спокойно гонят через Беларусь или каких-нибудь дипломатические каналы, чтобы Лукашенко был менее злодеем, чем Путин, и давать какие-то знаки. Но, как мы видим, все это провалилось, и Лукашенко воспринимают. То есть, насколько мне известно, приграничные с Беларусью страны и вовсе, то есть они уже рассматривают Беларусь что-то вроде как Калининградскую область, то есть совершенно не самостоятельно. И поэтому уже... Я бы сказал, что нема амбассадов в Калининградской области, в Беларуси они покуль есть. Ну, вы же понимаете, что это все с теми же признаниями, непризнаниями. То есть признал, не признал, но поехал же все равно. И Просто я кажу, всё... што гэты тут крок з боку захаду быў бы просто для ўсіх, ну, абсолютно магчыма непажаданы, калі б захад сказал: а, вы уже не незалежны, вы выезжаем амбассады, прием на Беларусь, домовляемся про лёс Беларуси в Москве. Вы этого хотите? Нет, я этого не хочу. Я как раз-таки выступаю против того, чтобы признать территорию Беларуси оккупированной, потому что... Как бы там ни было, законы, которые существуют, понятно, что злодеи Лукашенко и Путин используют их только там ища лазейки для того, чтобы получить какую-то выгоду. Но, тем не менее, законы работают на том же Западе, в Европе, где мы находимся сейчас. И признание оккупированной территории, конечно, обрежет на долгие-долгие года возможность нам, демократическим силам, для какого-то маневра, то есть произойдет так называемая ичкеризация Беларуси. Хотя, в принципе, сейчас, вот я упоминал Рамзана Кадырова, который, по его же словам, сам он, то есть там отправил кого-то, сам кого-то вернул, и вроде как эти войска подчиняются Кадырову, у них в Чечне действуют свои особые законы, федералы туда особо не суются, и в Беларуси то же самое. Магчыма, это трошки перебольшана, але давайте дадим слово Андрею Егорову. Вось все гэтыя рэчы, якія мы бачылі ў сюжэце, это, ну, гібридная, назовем так, мобілізацыя, не демобілізацыя, але все-таки мобілізацыйныя мерапрыемствы і іншая змена пэўнай рыторыкі дзяржаўных прапагандысцкіх СМІ. Няўжо яны не сведчыць пра то, што вот рыхтуецца нешта, рыхтуюць беларусаў да вайны? Няўжо вы гэта все не бачыце, ці вы неяк это бачыце, але па-іншаму ацэньваеце, чым можа быць іншыя людзі? Ну, канешне, гэта бачу, але зноў-такі я гэта інтэрпрэтую, ну, вось у гэтай стратэгіі черлідерства, якую развівае Прыкідваецца, Лукашенко. да? Ён робіць усё, каб, ну, задаволіць пазіцыю Расіі. То есть яны ад яго патрабуюць там прызнання тэрыторыяў, як бы ён робіць што магчыма, але гэта што магчыма, гэта зрабіць так, каб гэта было рытарычна прынята, да, але фактычна нічога не змяніла, да, і тое самае з гэтымі мобілізацыйнымі мерапрыемствамі. Можна пакуль што апраўдвацца перад расіянамі, ну, мы ж рыхтуемся, мы праводзім мобілізацыйныя мерапрыемствы, мы праводзім гэтую прыпісную кампанію. Праўда, як бы, што гэта сапраўды набліжае нас да рэальнасці правядзення гэтай мобілізацыі, таму што фактычна апошняе, што застанецца пасля гэтых мерапрыемстваў, якія яны зараз праводзяць, гэта толькі аб'явіць мабілізацыю, і людзі як бы пойдуць на гэту мабілізацыю. У 20 стагоддзі там першая светная вайна, мабілізацыя — это аб'ява вайны дэ-факта. Менавіта, таму я б не скідваў вось тую пагрозу, якая існуе, і пра якую кажа Ян, як, ну, як бы зусім нерэалістычную. Яна як бы, ну, вот рэалістычная, але рэалістычнасць гэтай пагрозы і ўжо вырашанае пытанне адносна мабілізацыі і ўвода беларускіх войскаў, гэта ўсё ж такі не адно і
тое ж, да? Вось на пачатку як бы вайны уся амаль што экспертная супольнасць памылялася адносна таго, што Расія як бы увядзе войскі. Вось моя пазіцыя была, я таксама памыляўся, але у чым я не памыляўся, як бы што беларуская тэрыторыя пры неабходнасці будзе скарыстаная расійскімі войскамі, да? І вот беларуская тэрыторыя наноў можа быць скарыстана лёгка для новага ўварвання расістам з тэрыторыі Беларусі, але удзел беларускага войска гэта пакуль што не вырашанае пытанне. Еще одна традыцыйная рэч у нашым двубоі гэта калі дыскутанты задаюць пытанне адзін аднаму, ўжо пазнаёміліся з пазіцыяй і напэўна вам хочется задаць такое пытанне, якое можа быць будзе каверзнае, ці можа быць паставіць апанента в тупик, ці просто можа быць падкрэсліць нейкі недахоп его пазіцыі. Ян, што вы спыталі? Я думал, Андрей будет упоминать эту тему, потому что я смотрел его выступление, и у вас часто фигурирует такое понятие, как раскол элит в белорусском обществе, как один из факторов революции дальнейшей и смены власти. И вот я хотел уточнить у вас, а что вы имеете в виду под белорусскими элитами? Потому что у меня в голове представляется картина, как Качанова сидит с Ананич, и к ним подходит Басков, и Басков говорит, что я теперь буду либеральным, и раскол таким образом. То есть, может быть, я ошибаюсь. Страшные картины, жудасные. Такое пытанне ў бок, но эліты гэта як бы тая групоўка, што правіць на сённяшні час, якая там размярковвае эканамічныя там уладныя рэсурсы. І калі мы паглядзім на сітуацыю вось 16 жніўня 2020 года, то як бы вот відавочна тады людзі разумелі, што такое раскол. Вось яны як бы чакалі як бы Румаса, напрыклад. Вот што скажа Румас, Макея, да, як бы на той час. Вось раскол гэта пераход тых фігураў, якія відавочна асацыююцца з сённяшняй правячай групоўкай, займаюць сур'ёзныя пазіцыі на бок пратэстоўцаў. Відавочна весу Паўла Паўловича Латушкі не хапала, да, каб людзі палічылі гэта у тым ліку там чынавенства расколам. І вот калі раскол адбудзецца, момант дырэктар тэатра, як бы вот я думаю, што гэта будзе цалкам зразумела. Андрей Егора, што вы хацелі ў Яна Рудзіка спытаць, што па-вашаму можа быць не зусім падкрэсліць яго пазіцыю? Хто даведаецца першы пра тое, што войскі заўтра атакуюць? Ці там праз тыдзень? Хто даведаецца першы, так? Беларусь ці Москва маецца на ўвазе? Да увогуле хто? Я думаю, разведчики, которые сидят и прослушивают. Ну, відавочна, пра гэта даведаецца брытанская і амерыканская разведка. Як бы, і яна пра гэта паведаміць. Так, як яна паведала напярэдадні ўварвання. Калі, канешне, яны не падрыхтуюць на спецыяльную западню, пра што я не надта верую. Мы даведаемся як бы пра гэта за тыдзень, таму што гэта будзе патрабаваць спецыяльных мерапрыемстваў па канцэнтрацыі войска, мобілізацыі, падцягванні перамоваў адпаведных, якія будуць праслухоўвацца, як бы гэтак далей. І мы пра гэта даведаемся. Мне падаецца, што вось мы зараз абмяркоўваем гэта пытанне даволі абстрактна. Не, ну мы говорим про то, что может быть праз месяц, два, три, мы не говорим про то, что это завтра адбудзецца. Мы говорим про стратэгічныя нейкія накірункі. Можа быць, як бы можа не быць. І это вот падвісанне, як бы угаданне на кофейной гушчы. Ну, я, конечно, тоже не исключаю, что, может быть, моя вся космоконцепция на самом деле неправильная, и если что-то пойдет не так, я это признаю, однако в любом случае сейчас происходят те процессы, которые так или иначе, хотя бы 50/50, если брать вероятность, говорят о том, что белорусские войска войдут в Украину. И я считаю, что, например, у нас недостаточно много уделяют этому внимания, потому что в том случае, когда это произойдет, белорусы могут оказаться за границей в той же ситуации, например, как и русские. И я бы на месте демократических сил сейчас требовал как можно больше оружия дать Украине, всеми силами выступал за это на всех возможных площадках, помогать с визами добровольцам, которые хотят туда ехать. И тогда, может быть, носителю белорусского паспорта за границей будет немного полегче. Потому что пока мы будем гадать, если начнется это за неделю, как вы говорите, когда станет известно, я боюсь, что будет уже поздно.
А вот так, до речі, ви ставитесь до тезису, який зараз раней был неким таким мейнстримом и фактично лесной аксиомой, а зараз многими аспрэчваецца, что Москва цісне на Лукашенко, каб ён вот каб войскі вступали, а ён супраціўляецца. Мне здаецца, Андрей, трошки бліжэй до ваших разважанняў про тое, что все-таки он хоча неяк выконваць свае інтарэсы. Ці можа быть это тезис, як некаторыя заявляюць, цалкам хлуслівы, і Москве это абсолютно і не трэба? Ну, я бы у такім выглядзе з гэтым тэзісам не пагаджаўся, таму што гэта літаральна тое, што прадае і прадаваў у эпоху Макея беларускі МЗС. Да? Ён нас Москва вымушае, цісне, А мы дапамажыце сопротивляемся, свой суверенитет обороняем, да? дапамажыце. Яны спрабавалі нават пасля пачатку вайны, змяняючы рыторыку, зноў закідваць прыкладна тыя самыя месседжы захаду, таму я б не ўспрымаў яго так. Гэта, канешне, больш складаная сітуацыя там гандлю паміж імі, дзе, падаецца, больш апісваецца у там катэгорыях такога сімвалічнага гандлю паміж імі. Там, да? Уведзіце войска, што ты мне даш? Там, да? Я дам табе гэта мала, дай больш. А я не магу даць больш, не можаш даць больш, тады няма войскаў. Да? І вот тут хутчэй гэтыя даволі складаныя, чаму яны так часта сустракаюцца? Да? Таму што шмат напружанняў і шмат невырашанага у двухбаковых пытаннях, якія не могуць быць знятыя на нейкім тэхнічным узроўні. Таму яны пастаянна сустракаюцца, і гэта сведчыць пра тое, што ўсё ж такі ступень кантроля пэўнага захоўваецца ў руках Лукашэнкі. Што ж, будзем лічыць, што другі раунд двубоя прайшоў, наперадзе трэці. У эфире Белсату передача «Двубой». Спрачаюцца Андрей Егоров и Ян Рудзік. И хотелось бы зараз абмеркаваць пытанне наступстваў и будучыні. Вот, Ян, вы в своим уступе до нашей дискуссии сказали, что война фактично будзе ледзь не адзінай магчымасцю для выратавання радзімы. И гэта таксама цікава супадае с адным тэкстам, які я пісаў недалёка за некалькі тыдняў до пачатку войны, что война страшная рэч, але яна паскарае все гістарычныя працэсы, і яна, можа быць, стане шансам для всего нашего региона. Патлумачце в этом сэнсе свою позицию, калі Беларусь пойдзе на Украину, белорусское войско, что мы обмерковываем, як это может изменить ситуацию в Беларуси? Ну, да, во-первых, я с вами согласен, то, что война это страшно, но она ускоряет все процессы, и тот путь, который можно пройти за 20 лет другими, можно пройти буквально за несколько лет. Во-вторых, как мы видим, все другие методы протеста в Беларуси исчерпали себя. То есть мирный протест, экономическое давление, да все что угодно, оно не работает просто. То есть люди находятся не в том состоянии, лидеров на местах нету, то есть, просто тотальный провал. И война, интервенция, как хотите, то есть возможный вход наших белорусского полка и других добровольцев туда, это действительно единственная возможность. Я даже скажу больше, если вдруг каким-то образом коллега прав и Лукашенко пролавирует, когда в регионе будет война, электорат ему обеспечит легитимность еще на 25 лет вполне себе добровольно. Ну, і тут лагічнае пытанне, якое я спачатку ўжо падымаў, няўжо Лукашенко гэта не разумее, все негатыўныя, в тым ліку для яго наступствы вайны, і гэта в тым ліку яго матыў стрымлівацца і нават гаварыць Москве: ты што, калі вы пашлеце мае войскі, мяне ж тут людзі скінуць, супраць мяне моя ж армія пойдзе, только не рабіце гэта, і Кремль подумае: да, навошта нам Лукашенко подводить? Ну, пока российские войска, понимаете, территория Беларуси не то, что, там немного населения, мало больших городов. То есть ее контролировать легко и приятно. То есть и российская армия запросто с этим справится. То есть если, например, внутренние волнения какие-то начнутся. Поэтому в случае, что его как-то скинет кто-то, для них, не рассматривается этот вариант. То есть это такой же вариант, что, например, они пойдут, войска там перенесется на территорию России или что-то в этом роде. То есть рассматривается так. Если Лукашенко пошлет своих солдат, и если начнутся какие-то волнения внутри страны, то есть репрессивный аппарат Беларуси вполне себе отточен, то есть с этими людьми быстро разберутся. Если это перерастет во что-то большее, то да, помогут российские войска или другие вооруженные. Поэтому только армия может решить этот вопрос.
Андрей, ваше меркаванне пра наступствы магчымага гіпатэтычнага удзелу Беларусі ў вайне і тое, што Лукашенко будзе, як вы сцвярджаеце, як многія аналітыкі сцвярджаюць, да апошняму гэтаму супраціўляцца, тым ліку таму, што ён разумее, што можа гэта пацягнуць? Ну ось што мы ведаем пра стан беларускага грамадства, што яно кансалідавана наконт не ўводу беларускіх войскаў, то бок там 85%. Нават людзі, якія за Расію не хочуць, каб Беларусь ваявала, нават абсалютна. людзі, якія то бок гэта відавочная кансалідацыя ўсяго беларускага грамадства і вельмі моцная кансалідацыя адносна гэтага моманту, так. Таму мы можам чакаць, я думаю, што зноў-такі лукашэнкаўская адміністрацыя яна разумее гэтую сітуацыю, што калі беларускае войска ўвойдзе, пойдуць тыя людзі, якія загінулі, там, ну, вот Труны пойдуць, ну. труны, інфармацыйная зноў-такі парадак дня зменіцца, што гэта можа быць новы ўздым, да? І вось гэта тое, чаго яны, ну, не могуць не пралічваць, да? Ну, пардон, вот, например, в кампанию 2020 года люди тоже были консолидированы и против ковида, и вокруг фигуры Тихановской, и тоже там говорили цифры, вот 97%. Люди проиграли, потому что яны тактично не тое рабілі. Да? А что сейчас изменится? Сейчас ситуация еще хуже. Вообще лидеров никаких нету, то есть никаких организаций. Поле Першая зачищено арганізацыя там некалькі тысячаў у Беларусі. Лідары таксама засталіся. Калі мы палічваем тых, што ў турмах, то іх засталося яшчэ больш, чым мы думаем. І ну зноў-такі я не кажу, што гэта будзе паспяховая рэвалюцыя, да? Гэта можа быць новым штуршком для гэтага. Я не кажу, што гэта абавязкова мусіць быць не гвалтоўны супраціў, да? Зноў-такі у сённяшняй сітуацыі, вось калі мы глядзім на сцэнары разварочвання гэтых падзеяў, то можа быць вайсковая параза Расіі, да? Вось гэтая вайсковая параза Расіі не азначае, што аўтаматычна беларускі рэжым падзе, да? Патрэбны будзе высілкі людзей. Дае яму больш шансаў гэтаму сцэнарыю, безумоўна. І тут вот шмат што грае. Ці там будзе ўнутраная турбулентнасць у Расіі, якая будзе пазіцыя Украіны, тому што Украіна можа выратаваць Лукашэнку. Калі мы кажам пра нейкія вайсковыя рэчы, то зноў-такі мне вельмі цяжка ўявіць, як яны ўвогуле магчымыя без падтрымкі Украіны у Беларусі. Тое самае пра развіццё пратэстаў у розным кірунку. Я хочу сказаць нашим гледачам, пару секунд паўзы, што ў гэты момант адбываецца трансляцыя на YouTube, як я ўжо гаварыў, і ідзе галасаванне за пазіцыю дыскутантаў. На дадзены момант пазіцыю Андрэя Егорова падтрымлівае 43%, Яна Рудзіка 57%. Вы можете галасаваць і зараз, і пазней на YouTube-канале Белсата у катэгорыі «Супольнасць». Пасля выхаду нашай праграмы вы можете галасаваць таксама, хто па выніку гэтай перадачы паказаўся вам больш пераканаўчым. Ну а мы працягнем, і вось гэтыя наступствы, в тым ліку, калі Беларусь стане больш актыўнай саўдзельніцай агрэсіі, то, па-вашаму, яна застанецца прыблізна в той же катэгорыі, як і зараз. Такая катэгорыя ніжэй, чым Расія, вот, з пункту гледжання захаду. Ці ўжо тады будуць, калі беларускія войскі пойдуць, все-таки тады ўжо і Украіна будзе па-іншаму ставіцца, і рэальна будзе бамбіць беларускія аэрадромы. І гэта, менавіта тады ўжо пачнецца вайна сапраўднай на тэрыторыі Беларусі. Я так разумею? Конечно, естественно. То есть вообще вот говорить то, что Украина станет каким-то гарантом в дальнейшем для Лукашенко, это тоже довольно абстрактное заявление, потому что, насколько я слышал, сейчас все вот эти заявления того же Арестовича и так далее, то есть, идет война, и можно иногда и подлукавить. Лукашенко никогда в жизни не простят украинцы, они не простят ему Бучу, не простят ему Ирпень. То есть все понимают, что это его вина, и никто ему этого не простит. Потому что украинцы взяли довольно серьезный курс на войну до полной победы, и Лукашенко в их прекрасном мире будущего не существует. Поэтому... Это стратегічны балкон, который нависае над всей Европой, да, над Украиной. Но, сапраўды, эту тему трэба рашаць. И тем больше, что Беларусь в пэўным сэнсе за своего слабой армии реально, это слабое звено. Да, это слабое звено, и действительно та же украинская армия, в случае чего, в случае, если, например, российские войска будут как-то отброшены, и их контингент будет не настолько большой, то есть
закаленная украинская армия, то есть сможет освободить территорию Беларуси. Если еще поможет кто-нибудь из Запада, то как бы вообще вопрос решится очень быстро. Як вам такие сценарии, Андрей? Наколькі яны, по-вашаму, ну, скажем так, не будем говорить фантастычны, но на сёння пакуль не вельмі рэалістычныя? Ці вы так Яны не абсолютно лічыце? фантастычныя. Украіна как бы не будзе весці захопніцкую вайну. А вызваленчую? Вызваленчую каго? Каго як бы Украіна Беларускі будзе- народ ад беларускай дыктатуры, ад расійскай беларускі дыктатуры. народ ад расійскай дыктатуры в асобе Лукашэнкі. расійскіх войскаў Да. як бы можа быць так это будзе там абмежаваная аперацыя зачысткі калі спатрэбіцца. больше и не надо. Але гэта далей сам беларусы ўсё абсалютна зробяць. невідавочна. І тое, калі гэта будзе ўварванне. Вось ну таке, калі мы разглядаем гэты сцэнарый уварвання з тэрыторыі Беларусі беларускіх войскаў, там неабходнасць адпаведных дзеянняў там украінцаў, то тады нешта такое можа адбывацца. Але как бы перакананы, што вот у сённяшняй как бы сітуацыі Украіна можа паводзіць сябе значна больш як бы агрэсіўна як бы у адносінах да беларускага рэжыму, знаходжання расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі, але гэтага не робіць, як бы каб не абвастраць факт. як бы для яе сітуацыі, іх будзе гэта Але рабіць. нейкая мяжа І калі будзе тут, д- пераход якой Конечно. Украіна не Вот ўспрыме. непасрэдна Чырвоная- ўдзел беларускіх войскаў, гэта Да. і ёсць тая самая мяжа, про якую яны самі кажуць. Ну і адмаўляць тое, што ва ўкраінскай эліце ёсць тыя, хто да сённяшняга часу марыць як бы пра вельмі эфектыўны гандаль з Лукашэнку і задзейнічанне гэтага вот квазі-сітуацыі залежнасці і эксплуатавання як бы залежнасці Беларусі сваіх эканамічных інтарэсаў, як гэта было раней, як бы абхадныя варыянты гандлю з Расіяй там і іншае. Мы ж ведаем, як бы як разнастайна, так бы мовіць, уладкаваная украінская палітыка. І там відавочна ёсць пра лукашэнкаўскія групы і нават сёння. Таму казаць пра тое, зараз што падчас вайны вот все-таки усё, трошки по-іншаму она выглядае. Она даволі з'яднаная зараз украінская палітыка. Знаете, я зачитаю пытанне ад нашего Часам. гледача, які прыйшло нам на YouTube, і хутчэй яно да Андрея Егорова. Ці магчыма, што пры наступе беларускіх войск на тэрыторыю Украіны на дапамогу Украіне прыйдзе войска Польшчы, Літвы? Конечно, не. Чаму? Таму што НАТО не будзе ўступаць у гэтую вайну да апошняга, калі не будзе напорставага нападу на краіны НАТО. Таму ніякія заходнія краіны як бы не будуць нічога тут дапамагаць. Яны будуць дапамагаць Украіне зброяй, там кансультацыямі, падрыхтоўкай войскаў, але не напорставым удзелам у вайне. Тады можа быць у меня іншае пытанне, якое я задавал украінскім экспертам. Яны пачалі за апошнія тыдні адказваць на яго па-іншаму. Вот Андрей правильно сказал, что и тягом всего этого года, хотя и летели там и весной, и летом ракеты с территории Беларуси, украинцы не отказывали. А зараз они заявляют уже, что мы готовы нанести превентивные удары. По-вашему, это ну, такая необходная риторика, как продухилить, как застерегши белорусов. Ці это уже реальность, и когда из Беларуси полетят ракеты, то украинцы пошли бомбить наши аэродромы белорусские. Ну, насколько я знаю, ракеты и так летают с территории Беларуси. А до сюль нема отказу от Киева? Ну, я думаю, то, что именно, да, та красная черта — это новая сухопутная операция, которая начнется с территории Беларуси. И да, я уверен, то, что Украина начнет тогда стрелять в ответ. Потому что, ну, как бы все. То есть они поставили эти условия, и сейчас... И это то, чего чекає Лукашенко, який скаже, на нас напали, это то, что он весь час пропаганда говорить, мы воевать не хочем, но коли на нас нападуть, мы будем. Ну, Ему треба, каб Украина перша напала. Ну, как бы что он уже скажет, ну, кому он это скажет? Кто его будет слушать? То есть у него есть как бы эта группа лояльных людей, которые без того лояльны. То есть и ему, и Кремлю. Для них все очевидно и так далее. Народу, ну, как бы ни холодно, ни жарко от этого. То есть тому же Евросоюзу и НАТО, они, да. То есть, ну, перед кем он будет это говорить? Перед Китаем? То есть, ну, Китаю, мне кажется, глубоко фиолетово, что там говорит Лукашенко. Или там Индия, там на кого он еще может ориентироваться? Кому он это будет говорить? Ну и давайте на заканчэнне нашай перадачы, як это прынята ў двубоі, секунд 30 удзельнікі падзеляцца імі асноўным меркаваннем, можа быць, скажуць тое, што вы яшчэ не паспелі сказаць па маёй віне ці па вашай віне. Калі ласка, Андрей, ваши 30 секунд. Ну, мне насамрэч няма чаго дадаць да таго, што мы абмяркоўвалі. Уражанне галоўнай дыскусіі.
Ну, мы ўсё ж такі ўваходзім у даволі абстрактныя разважанні пра верагоднасць. Это можа быць, там да чаго рыхтавацца. Вось можа, што б я дадаў, вось што трэба рабіць там дэмакратычным сілам у гэтай сітуацыі. Это, канешне, як бы гуляць на аслабленне беларускай ваеншчыны, якая можа быць мабілізаваная, на стварэнне, не ведаю, там гарачых лініяў, кансультацый у людзей па ухіленню ад мабілізацыі, распаўсюджанне веды там для беларускіх вайскоўцаў, як здавацца ў плен, вось нешта канкрэтнага, што дэмабілізуе з аднаго боку, а з іншага, як бы што падрыхтоўвае Беларусь да неабходнасці магчымага супраціву, і тут я могу пагадзіцца, у тым ліку з партызанскім супрацівам. Дякую, Андрей. И ваши 30 секунд славы. Соглашусь, то, что демократическим силам следует об этом говорить, работать во многих направлениях с населением Беларуси и использовать те международные площадки, которые у них есть, для того, чтобы выразить полную солидарность с украинским народом и желание белорусов к воле, требовать больше оружия, требовать помощи полку Калиновского и другим добровольцам, киберпартизанам. И тогда, я думаю, что нам будет полегче, когда все это начнется. Дякую вялікі. Гэта был двубой, у якім ніхто не пацярпеў, двой, якім, спадзяюся, мы наблізіліся да ісціны і разумення сітуацыі. Чия пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай і доказнай, галасуйце в супольнасці нашага тэлеканалу на YouTube. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.